У імя Отца і Сина, і Духа Святого. Амен. Калісьці я прачытала інтэрв'ю з адным акцёрам, што ўсё жыццё гэта гульня. На пачатку такая думка мне спадабалася, бо гучала яна цікава і незвычайна. Але потым я падумала, што зусім хацела б, каб любоў, якую маю ў жыцці, каб яна не была ігрой. Нельга жыць і любіць нібыта. Што значыць жыць па-сапраўднаму? Што значыць па-сапраўднаму любіць, верыць і спадзявацца? Дзеля чаго сапраўды варта прысвяціць сваё жыццё, кім я павінен увесь час станавіцца і кім я павінен стаць у канцы. Я пачала пытацца пра гэта ў людзей і ўжо не ведаю. Кожны гаворыць пра нешта сваё, нібы грае іншую ролю ў драме з назвай «Жыццё». Я, напэўна, таксама іграю, бо не ведаю, што з'яўляецца праўдай пра мяне, пра цябе, пра Бога, пра наш свет. Часам адчуваю сябе сапраўды акцёрам. Мяне нават хваляць і дзівяцца з мяне. Іншыя мне зайздросцяць, бо я такая незвычайная. У канцы, аднак, застаюся адна і здымаю маску. Езу, ты не граў, не выдаваў сябе за кагосьці іншага. Нават калі абвяшчэнне праўды скончылася тваёй пакутай і смерцю. Ты не баяўся яе абвяшчаць. Прашу цябе, раскажы мне праўду пра мяне і дапамажы зняць з твару маскі, якія я нашу і якія не дазваляюць мне наблізіцца да цябе. Дазволь, каб я зразумела, што за кожнай маскай крыецца фальш, які стаў прычынай тваёй мукі і тваёй смерці. Які за нас цярпеў ад рану, Езу Христе, смилуйся над нами. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе, Бо праз крышы муку Твою свет откупіў Ты. Маска несправядлівага абвінаваўцы. Тады я баяўся, што мяне абвінавацяць, таму абвінавачваў сам. Я ведаў, што ён гэтага не рабіў, але хтосьці павінен быў узяць за тое адказнасць. Ведаю, што глушу гэтак жа, як іншыя, але абвінавачваю ў фальшы ўсіх навокал, а сябе апраўдваю. Калі кажу пра грахі іншых, адчуваю сябе лепшым. Езу, ты не насіў маску хлуслівага абвінаваўцы, але ўсе несправядлівыя абвінавачванні прыняў на сябе. Баюся прызнаць, што я вінаваты. Прыходжу з гэтым страхам да цябе. Прашу, здымі з майго твару маску несправядлівага абвінаваўцы. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Які за нас цярпеў ад рану, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя другая. Езус бярэ крыж на свае плечы. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе, Бо праз крышы муку сваю свет откупіў Ты. Маска героя. Я хочу любым коштам доказаць сабе, што я з'яўляюся кімсьці. Шмат кажу, абяцаю, клянуся. Нават у сваіх марах я вышэйшы за звычайных людзей. Шкада, што толькі ў марах. Калі ж патрэбна цяжка папрацаваць,
стать у оборону слабейших, ризикуючи своим добрым именем и комфортом, я перестаю быть героем, выбирая тое, что меньше каштуе и не приносит боль. Езу, ты ніколі не апранаў маску героя, а лишь сам добраахвотна поклал на свои плечи тое, что было самым тяжким — крыж. Прошу, здыми з моего твару маску героя. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Matka Boża, молись za nas grzesznych, teraz i u chwilinu śmierci naszej. Amen. Який за нас терпів од рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja третья. Jezus падает под тяжаром крыжа первый раз. Кланяемся Тебе, Пане Jezu Chryste, бо проскриши муку свою, світ откупив Ти. Маска легкодумцы. Ведаю, што ў свеце ёсць справы больш або менш важныя, але ці трэба за іх ажно так перажываць? Думала, што не. Насміхалася з тых, хто здаваўся мне занадта сур'ёзным. Яны казалі, што нават невялікае зло дрэннае, і тое, што мне здаецца малым грахом, можа прывесці да вялікага падзення. У некаторыя моманты мяне гэта непакоіла, але маска легкадумцы вырашыла праблему. Было мне лёгка на сэрцы і прыемна. На жаль, толькі некаторы час. Маска страціла сваю чароўную моц, а тое, што нібы павінна было прыносіць асалоду, стала няволяй, з якой я не магу вырвацца. Езу, ты ніколі не апранаў маску легкадумцы. Ты ведаў, што ў жыцці няма малых праўдаў і няважных грахоў. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Який за нас терпів од рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Jezus usтракає свою матір. Кланяемся Тебе, Пане Jezu Chryste, бо проскриши муку свою, світ откупив Ти. Маска незалежнага. Іграю, асабліва сярод равеснікаў, кагосьці, хто здаецца вызваленым, незалежным, хто ігнаруе бацькоў і іх парады, загады, а нават іх любоў. І робіць гэта з перакананнем. Саромеюся прызнацца ў тым, што яны важныя для мяне, што я не хачу жыць без сямейных сувязяў, без дому, без адказнасці. Але гэта зараз не модна, таму я начапіў на твар маску незалежнага і іграю гэтую трагікамедыю. Часам забываюся, што гэта гульня, і тады жыццё ператвараецца ў драму, іх і маё. Езу, ты ніколі не чапляў маску незалежнага, жыў з бацькамі ў Назарэце і быў ім паслухмяны. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami
и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Який за нас терпел от роду, Иисус Христе, смилуйся над нами. муки с сыном ты делила, Мати Божая, заступися за нас. Стація 5. Симон Кирнеец допомагає Єзусу нести криш. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе, бо проскриши муку свою, свет откупил ты. Маска помощника. Зразумела, што абяцаю дапамагчы, нават часам дапамагаю. Толькі нікому не кажу пра тое, што часта дапамагаю, спадзяючыся, што той іншы таксама мне дапаможа. Дапамагаю тым, каго люблю, хто заслугоўвае мае сімпатыі, з каго літуюся. На жаль, моя літасць мае ў сабе штосьці ад гонару і вышэйшасці памочніка, які ведае сабе кошт. Мае і можа штосьці даць. Такім спосабам не здымаю сабе маску памочніка. Не хапае мяне на тое, каб дапамагчы, не спадзяючыся на ўдзячнасць ці прыйсці на дапамогу таму, хто мяне пакрыўдзіў. Езу, ты сапраўды дапамагаў іншым. Ты памёр за мяне, хоць я і быў грэшнікам, які вельмі цябе пакрыўдзіў. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczamy winowatym naszym. I nie uwodź nas w pokusę, ale zbaw nas od zła. Який за нас терпел от роду, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 6. Weronika wycieraje twar Jezusu Chrystu. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste, бо проскриши муку свою, свет откупил ты. Маска фальшивого спачувальніка. Не, нельга занадта перажываць за чужых пакутаў. Зрэшты, навошта? Калі хтосьці занадта моцна пакутуе, можна даць яму лекі, якія здымаюць боль, альбо дапамагчы, прапанаваўшы спакойную смерць. Як гэта зручна. Тады ўжо не трэба быць каля кагосьці, глядзець на яго пакуты, выціраць змучаны, заплаканы твар. А пры гэтым здаецца, што чалавек такі добры, бо робіць, што можна, каб дапамагчы. Я таксама, калі мне даводзіцца бачыць чужыя пакуты, апранаю маску фальшывага спачування. Кажу, я разумею, супакойся, усё будзе добра. Даю нейкі зручны рэцэпт для вырашэння праблемы і знікаю. А потым, калі зазвоніць тэлефон, я думаю, толькі каб не ён. Я такі заняты, я не маю часу. Езу, ты ніколі не апранаў маскі фальшывага спачування. Твоё спачуванне прывяло цябе ажно на крыж. Навучы мяне спачуваць па-сапраўднаму. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Święta Maryja, Mać Boża, молись za nas grzesznych, teraz
и у хвилину смерти нашей. Аминь. Який за нас терпів од рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 7. Єзус падає під тяжаром крижа другий раз. Кланяємося Тобі, Пані Єзу Христе, бо проскривши муку свою, світ откупив Ти. Маска цыніка. Ведаю, што ёсць розныя усмешкі. Ёсць зычлівая усмешка, якая атуляе цеплынёй, каля якой можна сагрэцца, як у зімовы дзень каля каміна. А ёсць усмешка цынічная. Яна халодная, як лёд, і вострая, як брытва. Працінае і жорстка выразае з чалавека, да якога скіраваная давер, надзею, жаданне дапамагаць, веру. Ведаю, што ёсць такая усмешка, бо калі адчуваю, што хтосьці лепшы за мяне, што перарастае мяне, не прызнаюся ў гэтым, але апранаю маску цыніка і ледзяной усмешкай кідаю таго. Хто абрастае на зямлю? Потым гэтае халоднае лязо адчуваю ў сабе, але маска цыніка кладзецца не толькі на твар, прырастае да сэрца. Езу, Ты ніколі не апранаў маску цынізму. Ты ніколі не знішчаў у чалавеку добрага і прыгожага. Прашу Цябе, дакраніся да майго сэрца і здымі з яго маску цынізму. Ojcze nasz, który jest w niebie, święcися imię Twoje, przyjdzie władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня i odpuści nam prawiny nasze, jakie my odpuszczamy winowatym naszym. I nie uwodź nas w pokusę, ale zbaw nas od złego. Який за нас терпів од рана, Jezu Chryste, zmiłuj nad nami. Stacja 8. Jezus sucieszaje żonczyn. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste, бо проскривши муку свою, світ откупив Ти. Маска празмерна уражлівага. Адчуваю сябе параненым, прыніжаным, адкінутым. Маю на гэта права. У меня ёсць пэўны ўровень уражлівасці, і ўсе павінны яго шанаваць. Так думаю і гавару заўсёды, тады, калі апранаю маску катаражніка уражлівасці. Тады узводжу вакол сябе муж са слёз і прэтэнзій да ўсяго, што не адпавядае маім жаданням. Тады часта плачу, але заўсёды над сабой. Адчуваю боль, але з-за ўласных няшчасцяў. Адчуваю сябе самотным і адкінутым усімі, але сам не думаю ні пра каго і не бачу нічога апрача сваёй раны. Тады лью непатрэбныя і пустыя слёзы. Гэтыя слёзы замыкаюць мяне ў сабе яшчэ больш і набываюць мочы і сэрца. Езу, Ты ніколі не бачыў, не быў катаражнікам уражлівасці, хоць мела самае уражлівае ў свеце сэрца. Твоя уражлівасць была скіраваная на іншых, таму з'яўлялася цнотай. Мая замыкае мяне ў сабе, таму з'яўляецца грахом. Езу, дапамажы мне пазбавіцца ад катаргі уражлівасці. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою,
благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Які за нас терпів драма, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стация 9. Иисус падает под тяжаром крыжа 3 раз. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, Бог розкришимо свою світ откупив Ти. Маска абыякавага. Чаму гэта павінна мяне турбаваць? Так кажу, калі нервуе мяне ўвесь свет, калі маю дастаткова ўласных праблем, калі хачу атрымаць святы супакой. Не разумею словаў. Ідзі туды, патрэбна дапамога, у людзей здарылася няшчасце, нельга іх так пакінуць. Чаму гэта павінна мяне турбаваць? А хто цікавіцца маімі праблемамі? Што, у кагосьці няма грошай на хлеб? Яго праблема. Што, хтосьці хоча скончыць жыццё самагубствам? А гэта мая віна? Я яму пісталет не даваў. Што, бацька б'е сябра і п'е? Безумоўна, гэта страшна, але што я з гэтым зраблю? У масцы абыякавасці зручна, але пуста і бессэнсоўна. Ведаю пра гэта, але занадта часта выбіраю зручнасць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Які за нас терпів драма, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стація 10. З Єзуса зривають вопратку. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе, Бог розкришимо свою світ откупив Ти. Маска шанавальніка цела. Бо найважнейшае гэта здароўе і прыгожае цела. Трэба клапаціцца пра сябе. Нельга стамляцца, браць на сябе зашмат, шкодзячы свайму здароўю. Добрая касметыка, адпаведная дыета, прывабны выгляд. Гэта прыносіць шмат прыемнага. Так думаю, калі чапляю маску шанавальніка цела. Гэта вельмі спакуслівая маска, ахінае не толькі цела, але і розум, сэрца, душу. Жыву апанаваная гэтай маскай, нібы ўся я з'яўляюся толькі целам, і нібы маё цела гэта Бог, якому належыць пашана і праслаўленне. Забываюся тады на тое, што той, хто шукае цела, знойдзе толькі цела. Ён павінен адкінуць душу і сэрца. Вельмі цяжка зняць маску шанавальніка цела, але яна пагражае двайной смерцю цела і душы. Езу, Ты аддаў сваё цела на пакуты і пакінуў яго нам у Эўхарыстыі. Навучы мяне шанаваць Тваё цела, каб я магла зняць маску грэшнага захаплення маім целам. Witaj Maryja,
полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Який за нас терпел рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стация 11. Иисус прибитый до крыжа. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, Бог раскрывший руку свою, свет откроет. Маска занятага. У мяне няма часу. Гэты выраз хіба найчасцей паўтараецца ў нашым жыцці. Я таксама так кажу, перабольшваючы нават перад самім сабой колькасць спраў, які павінен зрабіць. Увесь час іду кудысьці, штосьці раблю, спяшаючыся. Кажу, што гэта вельмі стамляе, але ў прынцыпе гэта зручна. Маска занятага добра абараняе мяне ад разважанняў над тым, што з'яўляецца цяжкім, а сядзенне каля чалавека, які пакутуе, ад адказаў на пытанні, якія баляць і непакояць. Лепш не мець часу. Гэта вельмі зручная маска. Дзякуючы ёй абмінаю самае важнае і да таго ж добра сябе адчуваю, якое цудоўнае ўражанне раблю на іншых. Езу, ты адважыўшыся мець час на зямное жыццё, на любоў да чалавека і на знезрухомлены на крыж. Тады ты нічога не змог зрабіць, а зрабіў найбольш. Навучы мяне здымаць маску занятага і цаніць істотныя рэчы і справы. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Який за нас терпел рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стация 12. Иисус помирая на крыжи. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, Бог раскрывший руку свою, свет откроет. Маска моцнага. Каб толькі мець сілы, не здавацца. Кроў, смерць, стогны паміраючых. Нічога не страшна для моцнага характару. А ў гэтым свеце трэба быць цвёрдым. Так думаю часам і чапляю маску моцнага. Такі мае сілу, узбуджае страх, і дзе з'яўляецца, там пануе над іншымі. Міласэрнасць, спачуванне, узрушэнне чагосьці цярпення — гэта добра для дзяцей і слабых жанчын. Так кажу, калі маска закрывае мне вусны на праўдзівае слова. Ведаю, што закрываю ёй праўду пра тое, што калі прыходзіць цярпенне, боль, смерць, патрэбнае спачуванне, разуменне, дапамога і прысутнасць іншых людзей. Саромеюся гэта прызнаць, таму не магу ахвяраваць гэта іншым. Езу, ты ніколі не рабіў выгляд, што табе абыякавыя цярпенне і смерць. Ты паміраў у пакутах і самоце, каб я мог ведаць, што ніколі не застаюся адзін. Прашу цябе, дай мне адвагу зняць маску моцнага. Яна бесчалавечная.
Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńszynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Matka Boża, módl się za nas grzesznych, teraz i w chwilę śmierci naszej. Amen. Jaki za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Тело Иисуса сняли с крыжа и отдали у руки Марии. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, бо проскриши руку свою, свет откупит. Маска адсутнага. Калі не ведаю, што сказаць, як сябе паводзіць, што зрабіць, тлумачу, што не магу зараз, а потым мяне не будзе дома. Паводжу сябе так, нібы я ўвесь час падарожнічаю па-за краінай, у якой можна сустрэць людзей, што патрабуюць дапамогі. Маска адсутнага многае спрашчае і з'яўляецца вельмі практычнай, але толькі некаторы час. Такія падарожжы небяспечныя. Калі захачу вярнуцца з іх, можа высветліцца, што вяртацца няма да каго, што дом, пакінуты на шмат год, стаіць халодны і нямы. Няма ў ім нікога, хто захацеў бы ўзяць на свае плечы мой смутак, маё паміранне. Езу, Ты ніколі не апранаў маску адсутнага, але заўсёды быў і ёсць прысутны. Дапамажы мне зняць гэтую маску. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczamy winowatym naszym. I nie uwodź nas u pokusu, ale zbaw nas od zła. Jaki za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. muki z synem Ty dzieliła, Macie Boża, zastąpi się za nas. Stacja 14. Тело Иисуса кладут в гробницу. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, бо проскриши руку свою, свет откупит. Маска недаверлівага. Калі хаджу ў гэтай масцы, заўсёды магу казаць: я не ведаю, я не ўпэўнены, а можа зусім інакш. Калі здыму яе, трэба будзе забыцца на многія іншыя, бо немагчыма верыць ва ўваскрашэнне і жыць так, нібы з канцом зямнога жыцця заканчваецца ўсё. Езу, Ты ніколі не апранаў маску недаверлівага, нават тады, калі адчуваў, што Айцец нібы пакінуў Цябе. Ты выканаў Яго волю. Прашу Цябе, узмацні мою веру і навучы мяне жыць згодна з ёй. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńszynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Matka Boża, módl się za nas grzesznych, teraz i w chwilę śmierci naszej. Amen. Jaki za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
жыў. Зараз яны прыбітыя да твайго крыжа. Ведаю, што ты цярпеў дзеля таго, каб вызваліць мяне ад жыцця ў хлусні. Прабач мне кожную няпраўду, кожны падман, які быў прычынай твайго цярпення. Дзякую табе за тваю пакуту і любоў. Каб атрымаць отпуск поўны, памолімся ў інтэнцыях святога Айца. Ojcze nasz, который есть в небе, святися імя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. І на віки вічні. Амінь. Щиро дякую представникам нашої молоді за підрихтований крижовий шлях, за вельми глибокий крижовий шлях. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить всемогутний Бог Отець і Син і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякую